Цырк матылькоў. Эй, погляди, давай заедем. Сэмі, ты разбіваеш мне сэрца. Навошта табе іншы цырк? Але там карусели. Заедем, мистер Мендес. Чаму не? Хадзем? Так, хлопцы, у мяне спатканне з барадатай дзяўчынай. Хто са мной? Я магутная варажбітка. Падыходзьце, сядайце. Я раскажу ўсё пра ваш лёс. Падыходзьце. Я прыйшоў па цябе. Ты дрэнна сябе паводзіў, зараз я цябе паймаю. Заходзьце, ледзі і джентльмены. Толькі ў нас. Лепшае шоу вырадкаў. Заходзьце і самі пабачыце. Заходзьце, заходзьце, ледзі і джентльмены. Толькі ў нас. Лепшае шоу вырадкаў. Вітайце, вялікую Хефард, жанчыну неверагоднай вагі і апетыту. Яна можа з'есці цэлае кураня. Хадземце за мной сюды. Чалавек-карціна. Гісторыя яго жыцця адлюстравана на кожным сантыметры цела ад галавы да ног. А зараз, ледзі і джентльмены, рыхтуйцеся. Вычварэнне прыроды. Сам Бог павярнуўся спінай да гэтага чалавека, калі яго можна так назваць. Прадстаўляю вам недачалавека. Ты паглядзі. Які жах. Паглядзі на яго. Ідзіце адсюль, дзеці. Ты неверагодны цуд. Што за... Ты што робіш? Нічога. Нічога страшнага. Я сам вінаваты. Мусіць, я падышоў надта блізка. Так, сябра? Добрага табе вечару. Толькі паспрабуй яшчэ раз такое выкінуць, вырадак. Віншую, Уилл. Ты толькі што згубіў шанец патрапіць у значна лепшае шоу. Што ты нясеш? Ты не ведаеш, хто гэта? Гэта быў Мендес. Ты плюнуў гаспадара цырка матылькоў. Матылькі
Мотыльки. Малайчына, Уилл. Есть хочу. Пойду з'ем цукорной ваты. Сам Бог павярнуўся спінай да гэтага чалавека, калі яго можна так назваць. Недачалавек. Цудоўна. Вітаю. Добрый дзень. Сапраўды добры. Гэта будзе смачна. Так. Патанчыш са мной? Вялікі дзякуй. Поппі? Прынясеш мой куфар, ён вельмі цяжкі. Прынясі мой куфар, ты ж такі моцны. У кузаве нябожчык. Что? Божух. Ну и ну. Вы только поглядите. Невероятно. Ходим до огню. Погрейся крыху, малыш. Я Сэмі, а як цябе клічуць? Уилл. Дзе твае рукі і ногі? Сэмі. Што, мама? Ён далучыцца да нашага цырку? Магчыма, так. Чакай. У нас няма шоу вырадкаў. У сэнсе. Яны ёсць у кожным цырку. Людзі збягаюцца, каб пабачыць нас. А чаму яны збягаюцца, Уилл? Ці ў вашым цырку не так? Не. Няма нічога добрага ў здзеках над недахопамі іншых. Уилл, мы шчаслівыя тут. Можаш застацца з намі, калі пажадаеш. Ты пабачыш зусім іншае шоу. А зараз самы гнуткі чалавек, якога вы калі-небудзь бачылі. Рады прадставіць Ганна, каралева паветра. Самы моцны чалавек у свеце. Сапраўдны майстра, самы стары паветраны гімнаст у свеце. Поппі. Прыходзьце на гандлёвую плошчу. Толькі 2 дні. Прыходзьце, толькі 2 дні. Цырк матылькоў. Добрый дзень. Мой сын жадае павітацца з самым дужым чалавекам. Я думаю, твой тата самы моцны, але я ўжо блізка да яго. Вы таксама ўдзельнік шоу, містер? Не, не зусім. Нам трэба ісці. Вялікі дзякуй, поспехаў. Ты бачыў, тата? Калі-небудзь я стану самым дужым чалавекам у свеце. Дакладна, як ён. Трэба толькі вельмі пажадаць. Так, сынок, толькі пажадай.
Леди і джентльмены, хлопчыкі і дзяўчынкі, маленькі цуд. Вось што трэба гэтаму свету. Мама, зірні квіткі! Ці гэта не сапраўдны цуд? Іх рухі, іх моц, іх грацыёзнасць, яны поўныя жыцця. Ці яны не цудоўныя? А ты? Выкляты з нараджэння. Чалавек, калі яго можна так назваць, да якога сам Бог павярнуўся спінай. Перастань. Чаму ты так кажаш? Бо ты і сам ужо ў гэта верыш. Але можна ўбачыць прыгажосць і ў заняпадзе. Гэта твае праблемы. Навошта ты мне такая? Пайшла прэч. А мне ты падыдзеш, прыгажуня. Але я не такі, як яны. Так, у цябе ёсць перавага. Бо чым больш змагання, тым слаўней перамога. Мой вусень некуды знік. Дзе ён? Вось жа ён. У кокане, бачыш? З ім усё добра. Ты не пазнаеш яго, калі ён вылупіцца. Эй! Гэй, Джордж! Поппі! Дапамажыце перайсці! Хто-небудзь! Гэй, Джордж! Дапамажы мне! Гэй, ты куды? Ты што, не бачыш? Дапамажы мне! Ты зможаш і сам. Што? Гэта якім цудам? Гэй, Джордж, Поппі, як вада? Цудоўная, якраз!
Уилл, ты ідзеш? Уилл? Уилл зваліўся ў ваду. Глядите, я могу плавать. Ты плаваешь, як бочка с пивом. Молодчина. Вы не паверыце ўласным вачам. Чалавек неверагоднай мужнасці, які кідае выклік самой смерці. З 15-метровай вышыні ён скокне ў гэты басейн і застанецца жывым. Давай паслухаем, што ён кажа. Дзякуй. Як вы гэта робіце, містер? Вам не боязна? Ён усё ж паляцеў. Рэжысёр Джошуа Уэйгель. Ролі агучвалі Ганна Хітрык, Владимир Глотов, Павел Харланчук. Рухавік, 2012 год.